леску першие суницы, живым дарункам солнца и земли, и зяют промням сердце таямницей, светлом души, что мне дали. День добрый, родные мессины, для речки тихою воду. Девочки, не забудок синий, полонит травы воду. Шапоча мягко, теплый лес гостиный, а побач хвалит стройной избожены. Спеваю песню радостью нестрымной, краю рожок берестяны. День добрый, родные мессины, для речки тихою воду. Девочки, не забудок синий, полонят травы воду. Я глажу косы юные берозы, и был детинство зазерну и знов. Не только думка сумная тревожить, но не вернуть мне тых дорог. День добрый, родные мессины, для речки тихою воду. Девочки, не забудок синий, полонят травы воду. День добрый, родные мессины, для речки тихою воду. Девочки, не забудок синий, полонят травы воду. Девочки, не забудок синий, полонят травы воду. Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы вітаем у студыі прафесіяналаў настаўніцкай працы, педагогаў дадатковай адукацыі. Слова капітанам. Александр, ну паколькі вы пачыналі нашу праграму, слова першаму вам. Дзякуй вялікі. Вас вітаюць прадстаўнікі калектыву установы адукацыі Гомельскі дзяржаўны палац творчасці дзяцей і моладзі. Сёння мы вырашылі паспрабаваць свае здольнасці ў гэтай гульні. Наша каманда называецца «Бранзалеты». У бранзалетаў ёсць дэвіз «Трымацца поруч, не падаць уніз». Александр, скажите, кто з вами сёння? В моей команде сегодня Галина и Людмила. Скажите, калі ласка, а што дзяцей не прывялі, выхаванцаў сваіх? Мы спачатку вырашылі паспрабаваць свае здольнасці, а ўжо потым прывядзём і сваіх выхаванцаў. Лагічна. Давайте слухаць капітана другой команды. Юля, вам слово. Добрый день. Наша команда называется «Крышталики». Мы пришли на программу, как паспрабаваць свои здольности и атрымаць зарад позитиву. Меня зовут Юля, побач со мной гуляют Наталья и Светлана. Наш девиз: яскравыя крышталікі з розумам бліскучым яднаюць прыгажосць. Выдатныя дэвізы, так добра падрыхтаваныя сёння каманды, бранзалеты, крышталікі. Я, дарэчы, усім вам жадаю перамогі і добрага настрою. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Песні блукаюць між белых ствалоў, светла і звонка на Беларусі, сцюдзёны бярозавік вечных слоў, п'ю і ніяк не нап'юся. Сергей Законнікаў. Прывітанне вам, шаноўныя гульцы. Хто з намі разам, малайцы. Вітаю і паважаных гледачоў, і дзяўчат, такіх хлапцоў, сталых і маладых, усіх-усіх. Зычу добрага настрою, трапных адказаў, паасобку і ў грамадзе разам. Няхай роднае слово звініць, як песня Жаўрукова.
Шчыры дзякуй вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанні «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так ці не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму гульцу хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак, і балаў ён не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачынае тройка, якая беспамылкова адкажа, якога роду назоўнік рукапіс. Юля была першая. Гэта мужчынскі род. Вы не памыляецеся, гэта правільны адказ. І каманда «Крышталікі» пачынае гульню. Першае пытанне вам. Ці праўда, што беларуская мова адносіцца да заходнеславянскіх моў разам з польскай і чэшскай? Юля, якое рашэнне вы прынялі? Так ці не? Мы прынялі рашэнне, параіўшыся, не. І гэта правільны адказ. Беларуская мова адносіцца да ўсходнеславянскай групы разам з украінскай і рускай мовамі. Дзякую вам за вашы веды. Шаноўныя бранзалеты, вам другое пытанне. Ці праўда, што Дзень беларускага пісьменства ў 2015 годзе адзначалі ў Рагачове Гомельскай вобласці? Александр, ці прынялі вы рашэнне? Прынялі рашэнне. Калі ласка, так ці не? Не. Вы маеце рацыю. Патлумачце, калі ласка. У Рагачове Дзень беларускага пісьменства адзначалася ў 2016 годзе. А ў 2015 Дзень беларускай пісьменнасці адзначалі ў Шчучыне, Гродзенскай вобласці. Малайцы! Наступнае пытанне для крышталікаў. Ці праўда, што ліпень сярэдзіна лета? Так, мы згодныя. І малайцы, што згодныя, гэта правільны адказ. Паважаныя бранзалеты, ці праўда, што серада сярэдзіна тыдня? Так, чацвер. Александр, ваш адказ. Наш адказ не. І гэта правільны адказ. Скажыце, калі ласка, які ж дзень сярэдзіна тыдня? Чацвер. Малайцы, добра ведаеце і добра лічыце. Шаноўныя крышталікі, вам пытанне. Ці праўда, што слова «натоўп» форма множнага ліку назоўніка «чалавек»? Юлія, трэба прымаць рашэнне. Так ці не? Не. І гэта правільны адказ. Скажыце, калі ласка, чалавек, адзіночны лік множны? Людзі. Выдатна. Наступнае і апошняе пытанне камандзе бранзалеты. Ці праўда, што ў сказе «чомга невялікая птушка» 3 словы? Калі ласка, Александр? Наш адказ так. Беспамылкова прайшлі гэты конкурс абедзве каманды бранзалеты і крышталікі. Апладысменты. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 6 і 6. Робім крок да наступнай гульні. Пазнаём. Слайд пытання на чарзе. На роздум, шаноўныя, 5 секунд. У дапамогу падказка, схема слова і 1 або 2 літары ў ёй. 2 балы за кожны правільны адказ. Пачынае каманда, капітан якой першым націсне на кнопку, убачыўшы слайд. Такім чынам, пазнаём. І першы быў Александр. Ужо падрыхтаваліся? Хто? Так, адказвае Людміла. Гэта дзьмухавец. Беспамылкова, малайчына. Наступны слайд. Малайчына, Юлія. Што ж на экране? Паштоўка. Наступны слайд. Александр. Быццам бы па чарзе гуляюць каманды. Хто? Буду адказваць я. Гэта фасоля. Вы маеце рацыю, Александр, малайчына. Наступны слайд. І зноў Александр. Юля, не маруце ў наступны раз. Будзе гаварыць Галіна. Ну, калі я не памыляюся, магчыма, гэта хлопчык.
Гэта хлопчык, вядома, не дзяўчынка. Наступны слайд. Малайчына Юля. Калі ласка, хто? У нас адкажа Святлана. Мяркую, гэта Дзюба. Гэта правільны адказ. І, шаноўныя, апошні слайд. Аляксандр, усё ж такі Аляксандр. Адкажу я, гэта крама. Такога савецкага прыкладу, так? Дзякую, малайцы. Выдатна, каманды хутка справіліся і з гэтым заданнем. І цяпер лік 10-14. Ну, а цяпер пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На третьем этапе телевикторины удзельнікі будуць перакладаць словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Людміла і Святлана. Яны паспрабуюць перакласці словазлучэнне і сказ. Такім чынам, шаноўныя Святлана, Людміла, увага, руку на кнопку. Дзецкая кровать. Святлана была першая. Дзіцячы ложак. Беспомылкова, малайчына. Сказ. Людмила, не марудьте. Откройте, пожалуйста, дверь. Пробачьте, Святлана, у вас фальстарт. Послухаем Людмилу. Откройте, калі ласка, дзверы. Святлана, калі б вы не зрабілі фальстарт, то вы, вядома, адказалі б. Вы можете адказаць, толькі балаў мы не налічым. Калі ласка. Адчыніце, калі ласка, дзверы. Вось гэта і ёсць правільны адказ. Малайчынка, ну, трошачкі паспяшалася Людмила. Вядома, яна ведала гэтае слово. Аляксандр, Юлія, шаноўныя капітаны, ваша гульня. Охотнічья собака. Прабачце, Аляксандр, фальстарт. Так, гэта праўда. Юля мае права адказу. Паляўнічы собака. И гэта правильный отказ. Сказ для вас. Хочу пожелать вам приятного аппетита. Александр был першым. Хочу пожадать вам смачно есці. Вы маеце рацию, Александр. Адразу пасля гульні мы зробім гэта. І третья гульня, яна для Натальи и Галины. Дзяўчаты, увага. Ложное направление. Фальстарт быў у Натальи, таму Галина адказвае. Мяркую, гэта памылковы напрамак. И гэта правильный отказ. А вот здесь мы развернем ковер. Малайчына Наталья. А вось тут мы разгорнем диван. Вы маеце рацию, шаноўная Наталья, малайчынка. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Пакуль усё добра, паважаныя гульцы. Вы проста малайцы. Адказы трапна даяце, выбіраючы правільны накірунак. А паляўнічая сабаку можна назваць і адным словам – ганчак або выжла, калі так выйшла. І ўсе ўжо бадай ведаюць, што беларусы, калі садзяцца за стол, жадаюць адзін аднаму смачна есці. А я вам зычу трапных адказаў у наступных конкурсах. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 16-18 на карысць каманды бранзалеты. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Но гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што крышталікі. Увага на экран, назоўнік віядук. Які сэнс ён мае? Віядук – гэта той, хто займаецца вядзьмарствам. Мост над ярам, цяснінай, дарогай. Дзікарослы мак. Юля, час прымаць рашэнне, хто будзе адказваць. У нас адкажа Святлана. Я думаю, што віядук – гэта дзікарослы мак.
Так, падхапіць 2 балы можа каманда Бранзалеты. Александр, хто гэта зробіць? Гэта зробіць Галіна. На маю думку, віадук – гэта мост над Ярам цяснінай дарогай. І гэта правільны адказ, малайчына. Бранзалеты, ваша слова цяпер камаш. Камаш – мужчынскі чаравік з гумавымі ўстаўкамі. Расліна, якая расце ў вадаёмах на балотах. Скураная сумачка для грошай. Александр, час выйшаў, таму тлумачыць слова камаш давядзецца? Давядзецца мне. Мы лічым, што гэта расліна, якая расце ў вадаёмах на балотах. Дзяўчаты былі незгодны і правільна не згодны. Давайте ўсё ж таки паслухаем, што ж нам крышталікі падкажуць. Юля, хто? Падкажа Наталья. Мы думаем, камаш гэта скураная сумачка для грошай. А я ведаю, што камаш гэта мужчынскі чаравік з гумавымі ўстаўкамі. Шаноўныя крышталікі, дзеяслоў летуцець. Летуцець – пастаянна рухацца, варушыцца, дрыжаць. Аддавацца марам, марыць. Утвараць тонкі металічны гук. Слово «летуцеть» значыць аддавацца марам, марыць. Беспамылкова, каманда крышталікі, малайчынкі. Шаноўныя, вам слова пудзіць. Пудзіць – вызначаць вагу, цяжар чаго-небудзь. Гаварыць няпраўду, маніць. Гэта ж страшыць, пужаць. Вось заданне дык заданне. Хто нам можа падказаць, Александр? Падкажа нам Людміла. Пудзіць – вызначаць вагу, цяжар чаго-небудзь. Узважваць. Ну вы ад пуда так крочылі. Пуд, пудзіць. Эх, на жаль. Юля, ці падхопіце 2 балы? Адкажа Святлана. Напэўна, пудзіць абазначае страшыць, пужаць. Гэта правільны адказ. Палохаць, пужаць, пудзіць коняў. Так, дзякуй, Юля, малайчына. Крышталікі, шаноўныя крышталікі, слова вам. Адрына. Адрына – гэта тоўстая, звычайна дубовая палка. Тупкае балота – багністае месца. Гэта халодная будыніна для захоўвання кармоў. Шаноўны капітан, трэба аддаваць камусьці слова. Хто гэта будзе, ці можа самі адкажаце? Вось у нас 2 спрэчных моманта, але ўсё ж таки паспрабуе адказаць у нас Святлана. Я думаю, што адрына абазначае халодны будыніна для захоўвання кармоў. Гэта правільны адказ. Скажыце, якія меркаванні былі ў Наталлі? Наталья меркавала, што гэта тоўстая звычайна дубовая палка. Ну, дрын, так, зразумела. Ну што ж, яшчэ адно слова апошняе, і яно для вас, паважаныя бранзалеты. Угодкі. Угодкі – гэта урачыстасць, прысвечаная якой-небудзь падзеі. Гэта дзеці, народжаныя год за годам. Участак зямлі, які мае гаспадарчае прызначэнне. Хто дасць адказ? Паспрабую даць адказ я. Угодкі – гэта участак зямлі, які мае гаспадарчае прызначэнне. Угоддзе. Гэта участак зямлі. А вось угодкі, Юля, гэта хто? Мы таксама вельмі доўга думалі над гэтым пытаннем. Паспрабую адказаць Наталья. Мы тут паспрачаліся і вырашылі, што угодкі гэта ўрачыстасць, прысвечаная гадавіне якой-небудзь падзеі. І гэта правільны адказ, малайчына. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Крышталікі» 26 балаў. Каманда «Бранзалеты» назапасіла таксама нямала, 20 ачкоў. Ну а зараз мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем.
цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам адкрывае капітан каманды, у якой пакуль Александр менш ачкоў. Каманда Бранзалеты, увага на экран. 6 канвертаў вы зараз убачыце. Парайцеся, калі ласка, выберце які-небудзь, лічбу назавіце. Другі, калі ласка. Зараз адкрыецца канверт, і вы, Александр, у голас пачытаеце, што ў ім. Ставіць падножку. Запомніце ваш фразеалагізм. Юля, парайцеся, калі ласка, з дзяўчатамі, і, акрамя другога, любы канверт можаце адкрыць. Мы откроем 6-й конверт. На ўсе 100. Такім чынам, у каманды Бранзалеты фразеалагізм ставіць падножку, запішыце яго. У каманды Крышталікі на ўсе 100. Запішыце і паслухайце, што трэба зрабіць. Шаноўныя ўдзельнікі, у вас на роздум будзе 30 секунд. Праз гэты час вы растлумачыце фразеалагізм, складзяце з ім сказ і падбіраце сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай мовы. Хаця б адзін фразеалагізм блізкі па значэнні да вашага. Калі ласка, працуйце. Я бачу, што каманды вельмі хутка справіліся са сваімі заданнямі. Людміла, калі ласка. Нашай камандзе дастаўся канверт пад нумарам 2. У ім быў фразеалагізм ставіць падножку. Як вы патлумачылі яго? Мы вырашылі, што гэта азначае перашкаджаць. Рабіць каму-небудзь непрыемнасці, перашкаджаць. Гэта правільны адказ. Вы ўжо паклалі ў сваю скарбонку 3 балы. Александр, калі ласка, сказ. Сказ. Мы прыдумалі вось такі сказ. Мы жадаем кожнаму, каб у жыцці нікому ніколі не ставілі падножку. Выдатны сказ. Малайчына, вельмі добра справіліся. Яшчэ 3 балы. І ўрэшце Галіна, сінонімы, адпаведнікі. Мы доўга меркавалі на гэты конт і вырашылі, што адпаведнік ставіць падножку па-рускі падставіць або падлажыць свінью. Малайчынка Галіна, гэта вельмі добры адказ, добры адпаведнік. Я толькі дадам, беларусы скажуць заступаць дарогу, псаваць абедню, а расіяне ім у адказ ставіць палкі в колёса. Максімальную колькасць балаў у гэтым конкурсе, 9 балаў, зарабіла каманда Бранзалеты. Апладысменты! Ну а цяпер слухаем адказы каманды Крышталікі. Святлана пачынае. Нам папаўся фразеалагізм на ўсе 100. Гэта значыць выдатна, вельмі добра, выключна. Вашы 3 балы, мушу сказаць. І яшчэ дадам, гэты фразеалагізм шматзначны. Ён адказвае на 2 пытанні. Які на ўсе 100 і як на ўсе 100. Таму яшчэ можа быць вельмі добры, цудоўны, вельмі добра, цудоўна, а таксама у поўнай меры. 3 значэнні. Дзякую. Наступны сказ хто? Мы склалі такі сказ. Настрой нашай каманды на ўсе 100. Выдатны сказ. Кароткі, зразумелы, лагічны. Малайчына. І Юля ўрэшце. Фразеалагізм можна перакласці на рускую мову так, як ён гучыць на беларускай, на все 100, а можна прывесці яшчэ адзін рускі адпаведнік, без сучка, без задоринкі. Малайчынка, дай Бог кожнаму, скажуць беларусы, люба-дорага, на дзіва, а расіяне на славу, пальчики оближешь, на отлично. Дзякуй вялікі камандам, пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, вы вельмі часта выбіраеце выразы, якія можна лёгка дастасаваць да нашай гульні. Вось і сёння гуляеце на ўсе 100, і падножку ніхто нікому не ставіць. Адным словам, амаль ідылія.
А са значэннямі выразаў справіліся добра, прыклады цікавыя правялі. Я толькі ўсім нагадаю, што фразеалагізм на ўсе 100 шматзначны, і Алена пра тое казала, і столькі сінонімаў сакавітых, вось толькі некалькі. Дай Бог кожнаму, за маё, кругом 120, пашукаць такога, разлюлі маліна, і шмат яшчэ, і шмат яшчэ. А я зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку команд 35 і 29 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Гэта бранзалеты. Яшчэ раз паўтараю. Пакуль. Калі ласка, музычнае заданне. Увага на экран. Болей не светить, ой, за туманом стежка зникает, як полем, ты навоколе, добрым молодца, сум разгоняет. Ночка Ночка темная пришла, разболелася душа. Я думаю, наш эксперт будзе не супраць добавить вам за гэты правільны адказ яшчэ 3 балы. 3 плюс 3, калі ласка. Малайчынка, команда бранзалеты, назовите, калі ласка, песню. Мяркую, песня называется «Ночка темная». Ночка темная, что так не смело, вядома, яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Словы Александра Вавилова, музыка Олега Аверина, а выконвала Мария Соловьева. Шановные крышталікі, прыгажунькі, ваше музычное заданне. Оженили мяне малолетняга, маловунна, отлетят забытье неминулые. Ой, вернись, Жанна, моя милая, не умела ни жать, ни брать родному мужу. Протягните, девчаты. Слово сказать. Слово сказать, Святлана Малайчына. Аплодисменты, вядома. Дзяўчаты, трэба назваць песню. Песня называется, мабыць, «Оженили»? Мяне. І гэта правільны адказ, 3 балы вашы. Словы народныя, музыка Олега Аверина. Ну, а выконваў ансамбль песняры. Вы гэта ведаеце, малайцы. Паэтычнае заданне для вас, шановныя бранзалеты. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Не раз утомлен дарогай, жыццём вясны мае убогай. К табе я ў думках залятаю. К табе я ў думках залятаю і там душою спачываю. Выдатны адказ, малайцы, аплодысменты. Яшчэ 2 заданні вам. Трэба назваць твор, гэта, дарэчы, не верш, і аўтара. Гэта паэма «Новая зямля». Малайчына. Аўтар якой з'яўляецца Колас. Якуб Колас, малайчына, выдатна. І паэтычнае заданне крышталікам, я мяркую, яны гэтак жа яскрава адкажуць, як і каманда бранзалеты. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лесу шелест верасны. І ў полі дуб апалены. Ну што тут, акрамя апладысментаў? Парайцеся, ці не трэба, як называецца твор і хто яго напісаў, Юля, хто будзе гаварыць? Адкажуць дзяўчаты. Дзяўчаты. Назва твора. Гэты верш называется «Спадчына». Дзякую, гэта правільны адказ. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. І Наталя? А аўтарам з'яўляецца Янка Купала. Выдатны адказ.
Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Крышталікі». У іх 50 балаў. У скарбонцы каманды «Бранзалеты» таксама немала. 47 ачкоў. Цудоўны вынік. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.